Кодекс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Пахвалёны Езус Христос. На векі вечныя. Амэн. Вельмі цешуся, што сёння таксама да нас завіталі і будзем далей працягваць раскрываць гэтыя тэмы кодексу кананічнага права і разглядаць усе гэтыя пытанні, якія турбуюць нас і нашых радыёслухачоў. Нагадаю толькі, што гэта ўжо 3-й выпуск нашай праграмы. У першым мы размаўлялі увогуле, што такое кодекс кананічнага права і ці варта ведаць гэтыя законы, гэтыя правілы верніку. На мінулым тыдні размаўлялі аб тым, што такое сакраманты, годнасць сакрамантаў, а таксама распачалі ўжо размову аб тым, што такое сакрамант сужанства, і вельмі падрабязна ксёндз нам распавёў і расказаў пра гэта, як гэта прапісана ў кодексе вызначэнне сакраманту сужанства. Ксёндз Дмітрый, скажыце, калі ласка, аб чым сёння будзем размаўляць? Я думаю, што мы працягнем нашу гаворку на тэму сужанства, таму што тут казаць можна яшчэ вельмі многа чаго. Вось, і, можа, распачынаючы нашы разважанні, нагадаю, што мінулым разам мы казалі, што такое сужэнства, казалі пра мэты сужэнства, гэта перадусім дабро сужонкаў, таксама нараджэнне і выхаванне дзяцей. Вось, таксама, як ужо Алена сказала, мы казалі, што менавіта гэты саюз мужчыны і жанчыны быў Христом Панам узведзены ў годнасць сакраманту. І наступная справа, якая таксама з'яўляецца вельмі важнай у сужэнстве, гэта істотныя элементы сужэнства. Напэўна, ўсе пра іх добра ведаем, вось, але ўсё ж такі, разважаючы над гэтай тэмай, варта таксама аб гэтым сказаць. Істотнымі элементамі сужэнства з'яўляецца яго адзінства і неразрыўнасць. Да, то есть сужэнства можа быць толькі адно, понятно, што то, якое ў дадзены момант існуе. Бо, напэўна, таксама ўсе мы ведаем, але нагадаю, што сужэнства існуе да моманту смерці аднаго з сужонкаў. Ось, гэта вельмі важна, таму што літаральна некалькі месяцаў таму назад у мяне такая досыць камічная гісторыя здарылася, калі жанчына некалькі разоў прыхадзіла, там былі нейкія пытанні пра сужэнства, нават хіба хацела напісаць заяву ў касцёльны суд аб прызнанні сужэнства несапраўдным. Вось, і ўрэшце, калі мы спаткаліся, калі я папрасіў напісаць адрас яе мужа, дзе ён цяпер жыве, яна перахрысцілася і сказала: «Боже, дык ён жа памёр». Да, то есть, сапраўды, то есть, трэба нам, варта памятаць, што сужэнства існуе толькі да моманту смерці аднаго з сужонкаў. Я калі пра гэта нагадаў, яна гаворыць: «Ну, але чакайце, бракі заключаюцца на небесах, то есть, он мне там яшчэ будет мучыць». Вось такія розныя людзі бываюць, розныя людзі прыходзяць, вось. І таму варта памятаць, што вось гэты асноўны элемент сужэнства, гэта ягонае адзінства і неразрыўнасць. То есть у адзін і той жа момант адначасна у чалавека можа быць толькі адна жонка альбо адзін муж. Калі сужэнства прыпыняецца пасля смерці аднаго з іх, натуральна, што чалавек можа заключыць другое сужэнства. Гэта ўжо як жыццё пойдзе. І зараз я, як тыя фарысеі, спытаю: «Ты што на небе будзе?» Ну, што на небе будзе Евангелие гаворыць, ні замуж выхадзіць, ні жаніцца не будуць, там уже зусім іншыя рэаліі будуць нас чакаць. Вось, але паўтаруся тым, о чым казаў у першай нашай праграме, кананічнае права не разглядае, што будзе ў небе. Гэта ўжо тэолагі гэтым развлекаюцца, тэолагі гэтым бавяцца, ёсць навука эсхаталогія, якая пра гэта гаворыць. А мы так гаворым больш аб зямным, аб тым, што адбываецца тут на зямлі. Вот. І наступны істотны элемент сужэнства, як я ўжо сказаў, акрамя адзінства, гэта таксама яго неразрыўнасць. Мы ведаем, і яшчэ раз нагадаю, што ніякая чалавечая ўлада не можа разарваць сапраўдным чынам заключанае сужэнства. Ёсць толькі некалькі магчымасцяў, калі мы гаворым пра сужэнства натуральнае, аб чым мы казалі мінулым разам. Вось, ёсць некаторыя моманты, калі сужэнства можна гэта скасаваць, вось, але пра гэта будзем казаць у нейкіх наступных перадачах. Бо наогул сужэнства з'яўляецца адзіным і неразрыўным. Чаму? Таму што это сакрамент. Вобраз сужэнства – гэта вобраз саюза Хрыста з касцёлам. Як саюз Хрыста з касцёлам з'яўляецца неразрыўным, таксама і саюз мужчыны з жанчынай таксама з'яўляецца неразрыўным, і менавіта вось гэтыя элементы, неразрыўнасць і адзінства у хрысціянскім сужанстве набываюць асаблівую моц менавіта дзякуючы сакраменту. Але мы казалі ў мінулай перадачы, таксама казалі і сёння, што сужэнства – гэта інстытут таксама натуральны.
не толькі Божы, то есть это не толькі сакрамент, таксама існуе сужэнства, можа існаваць паміж людзьмі неахрышчанымі. Вось таксама мы казалі аб тым, што касцёл гэтае сужэнства таксама прымае. Дык вось, напэўна, можа нарадзіцца пытанне, а што ж галоўнае ў сужэнстве, то есть калі сужэнства становіцца сужэнствам. Да? І такім асноўным элементам, які стварае сужэнства, гэта менавіта сужэнская згода. Сужэнская згода альбо акт волі, праз які мужчына і жанчына неразрыўным запаветам узаемна аддаюцца адзін аднаму і прымаюць адзін аднаго для заключэння сужэнства. Да, то есть неважна, чалавек ахрышчаны, чалавек неахрышчаны, заўсёды ёсць гэты акт выражэння волі. Ці мы ў ЗАГСе знаходзімся, ці ў сельсавеце, ці ў касцёле, калі кажам пра людзей ахрышчаных, заўсёды чалавек павінен сказаць так. Я хочу заключыць сужэнства з гэтым чалавекам. Я хочу, каб гэтая дзяўчына была маёй жонкай, я хочу, каб гэты мужчына быў маім мужам. Вось, і менавіта вось гэты акт, свабодны акт волі, менавіта ён стварае сужэнства. Чаму я на гэтым так канцэнтрырую увагу даволі моцна? Таму што пасля, калі мы яшчэ будзем размаўляць аб розных судовых працэсах, якія прызнаюць сужэнства несапраўднымі, то большасць, скажем так, артыкулаў і большасць справ у касцёльным судзе знаходзяцца менавіта з-за таго, што ёсць нейкія дэфекты гэтай сужэнскай згоды. Да? То есть альбо яна была выказана пад прымусам, альбо быў нейкі падман, альбо чалавек не здольны для таго, каб выканаць нейкія сужэнскія абавязкі. Да? То есть такія справы, якія могуць зрабіць сужэнства несапраўдным. Вось менавіта таму я кажу, што сужэнства стварае гэта сужэнская згода. Гэта акт волі. Наступная справа, аб якую таксама варта было б сказаць, што калі мы ўжо гаворым пра сужэнства, важным таксама з'яўляецца менавіта падрыхтоўка да заключэння сужэнства. Вось, напэўна, мы ведаем, што, можа, ў розных парафіях гэта выглядае трошкі па-рознаму, вось, але, напэўна, сёння ўжо, дзякуй Богу, ва ўсіх нашых парафіях няма такого, што прыйшоў, сказаў, хочу павянчацца, заўтра пробач павянчаў. Да? Бо ўсё ж такі да сужэнства трэба падрыхтавацца. А было так раней? Ну, ведаеце, па праву так ніколі не было. Права заўсёды казала, што да сужэнства трэба падрыхтавацца, бо ты сапраўды шлях вельмі складаны і паважны і сур'ёзны. Вось, ну, мы ведаем савецкія рэаліі, якія былі, калі часта святара не было, альбо маладыя ехалі дзе-небудзь там у Гродно, у Вільнюс, альбо нейкія гарады, альбо вёскі, там, дзе былі святары. Канешне, можа, хто там расказаў, можа, ведалі, што такое сужэнства. Вось, але часта гэта было, на жаль, так, што людзі прыйшлі, іх павянчалі, бо трэба. Вось, прыйшлі, павянчалі, пашлі дамоў. Не значыць, што яны, як бы, не былі прыгатаваны да гэта. Не значыць, што сужэнскай волі не было, да? То есть не было сужэнскай згоды. Вось. Але ўсё ж такі, вось гэта момант падрыхтоўкі, ён вельмі важны. Чаму? Таму што, нават калі мы купляем нейкую рэч, бытавую рэч, там, мікрафалёўку альбо новую газовую пліту, там заўсёды ёсць руководство эксплуатацыі, заўсёды трэба вывучыць, як з гэтай рэчы паступаць. А тут усё ж такі чалавек заключае сужэнства на ўсё жыццё, і не можа быць так, што вось прыйшоў і нібы нешта ведаю, прыйшоў, павянчаўся, а далей могуць выходзіць вельмі розныя рэчы. Вось таму, яшчэ раз паўтаруся, сёння ўжо спадзяюся, што няма такой парафіі, хаця, канешне, можа ўсякае быць. Вось спадзяюся, што няма такога, дзе проста можна прыйсці, перапрашаю, кажуць, заплаціў нейкую суму грошай, цябе заўтра павянчалі, без падрыхтоўкі, без споведзі, без нічога, бо трэба павянчацца, бо ўсе так робяць. А вось вы кажаце, без споведзі, што сапраўдны будзе шлюб, сакрамент? На жаль, так. Можа, кажу, на жаль, так. Чаму я так кажу? Таму што, я сказаў, што да сапраўднасці сакраменту патрэбна сужэнская згода. Яшчэ з фармальнага боку наяўнасць двух сведкаў, пра гэта будзем казаць таксама. І прысутнасць сведка касцёла, гэта святар альбо дыякан, там таксама ёсць нюансы, асабліва калі гаворка ідзе пра праваслаўных. Вось, але тое, што чалавек быў у споведзі ці не быў у споведзі, гэта, яшчэ раз скажу, на жаль, не сведчыць аб сапраўднасці, несапраўднасці сакраменту. Да? То есть нават чалавек, калі ён не паспавядаўся, сакрамент споведзі будзе важны. Насколькі ён будзе дзейнічаць, насколькі
не споведзі, а сакрамент сужэнства, да, перепрошую, сакрамент сужэнства будзе сапраўдны, поэтому, ну, на жаль, так ёсць. Поэтому вельмі важным гэтым элементам з'яўляецца падрыхтоўка. Нездарма і канферэнцыі біскупаў заўсёды распрацоўваюць спецыяльныя праграмы, спецыяльныя тэмы катэхезаў. Вось, канешне, вельмі добра, каб гэтая падрыхтоўка да сакраменту сужэнства была не толькі гэтая там 8 ці 10 спатканняў, якія ёсць у парафіях перад заключэннем сужэнства, хаця они таксама вельмі важныя. Касцёл прапаноўвае наогул, каб падрыхтоўка ўжо да сямейнага жыцця пачыналася ад катэхізацыі. Так. Катэхізацыя школьнай моладзі, катэхізацыя студэнцкай моладзі, там пастаянна, асабліва калі маладыя людзі дарастаюць, вось гэта этап школьнай праграмы, студэнцкай праграмы, вось калі маладыя людзі дарастаюць, каб яны таксама інфармацыю аб сужэнстве ведалі не толькі з інтэрнэта, з тэлебачання, яшчэ невядома адкуль, а каб таксама яны ведалі пазіцыю касцёла па гэтым, каб яны таксама ведалі, што такое сужэнства з пункту гледжання касцёла, значы праўдзіва, якое яно ёсць, так, каб таксама адпаведным чынам былі падрыхтаваны, вось, бо ну сёння і не толькі сёння крыніц інфармацыі аб сумесным жыцці мужчыны і жанчыны ёсць вельмі многа. Вось, ну і на жаль, часамі людзі могуць у гэтым жыцці таксама паблукаць. Вось это такая першы этап, поэтому вельмі касцёл рэкамендуе, каб на парафіях уже праз катэхезу, вось пэўныя этапы, конечно, не ўсе таксама былі зроблены. Ну і наступна ўжо непасрэдна, гэта непасрэдная падрыхтоўка да сакраменту сужэнства, калі вось маладыя людзі прыходзяць, кажуць, што яны хочуць заключыць сужэнства, вось, каб тады ўжо ксёндз пробашч ведаў, што з імі рабіць, і як падрыхтавацца ўжо непасрэдна для цэлебрацыі гэтага сакраменту. Вось гэта, ну, как гаворачы яшчэ пра падрыхтоўку, тут заўсёды людзей цікавяць такія паняцці, наогул калі прыходзіць, што рабіць, вось захацелі людзі павянчацца. І што нам рабіць? Вот канкрэтна. Ёсць жаданне. Ёсць нарачоны. Ёсць нарачоная. Вось. І што трэба рабіць? Канешне, на людзей адразу скідваецца вельмі многа праблем, вельмі многа клапотаў, трэба і ЗАГСам дамовіцца, і рэстаран заказаць, і музыку, і танцы, і ўсе забавы, і ўсё. Ну і потым яшчэ нехто ўспомніў, што трэба павянчацца. О, сапраўды. І часта бывае так, што калі ўжо ўсё гатова, калі ўжо дагаворана з аркестрам, з ЗАГСам, з усім іншымі, ну тады пойдзем у касцёл, дзе ксёндз дзенецца павянчае. Вось. І была нават пару гадоў назад такая сітуацыя ў катэдры, што прыйшлося. Людзі хацелі, каб іх павянчалі ў Вялікую суботу. Канешне, гэта было немагчыма. Вось. Ну, але яны сабе ўжо ўсё распланавалі, зноў-такі была вялікая авантура, вялікі скандал. Як это вы нас не хочаце вянчаць? Менавіта ў Вялікую суботу. І тлумачыць аб тым, што гэта яшчэ дзень, калі касцёл наогул не цэлебруе ніякіх сакраментаў, дзень, калі касцёл чувае над панам Езусам, які ляжыць у гробе, ну, асоба не прамаўляў. Ім трэба, бо ўжо музыка заказана, ўжо там музыканты ёсць, ўжо ўсё закуплены і так далей. Вось таму, скажем, ёсць такое правіла ў касцёле ў нас, часамі пісанае, часамі не пісанае, па меншай меры за 3 месяцы перад тым, як нарачоны з нарачонай вырашылі павянчацца, перад планаванай датай шлюба яны павінны прыйсці ў закрысту да свайго пробашча і аб гэтым аб'явіць. То у мяне такое пытанне, і спадзяюся, што гэты адказ будзе вельмі карысны для нашых радыёслухачоў. Ксёндз Дмітрый, скажыце, калі ласка, у якія перыяды і калі касцёл удзяляе сакрамент сужэнства, а ў якія не ўдзяляе? Наогул, калі гаворым пра магчымасць удзялення гэтага сакраменту, то па сутнасці няма ніякіх забаронаў, ну, акрамя Вялікай Пятніцы, Вялікай суботы, калі наогул сакрамент у касцёле не цэлебруецца. Вось, ніякія сакраменты. Вось, то есть можна цэлебраваць сужэнства ў звычайны дзень, можна ў суботу, можна ў нядзелю, нават больш таго можна ў адвент і Вялікі пост, хаця вось я ўжо прадбачу пытанне. Вось, канешне, Вялікі пост, сужэнства, як можа быць, тут трэба адрозніць 2 рэчы: сакрамент сужэнства і вяселля. Гэта рэчы трошкі розныя. Хаця, канешне, у нармальнай сітуацыі, ну, святкуюцца гэтыя справы разам.
людзі павянчаліся, пасля пашлі гуляць, вось ідзе вяселле, і ніхто не папракне, што гэта людзі нешта дрэннае робяць. Ну, бо раз у жыцці стварылася новая сям'я, это абсолютно нормально. Менавіта таму вось і ў літургічных тут ужо прадпісаннях ёсць такая справа, што Касцёл гаворыць так, што ў Вялікім посце можна цэлебраваць гэты сакрамент, але заўсёды нагадваць нарачоным аб асаблівым пакутным характары Вялікага поста. То есть, калі ўжо зусім нельга нічога зрабіць, ну, бо ведаеце, у жыцці сітуацыі бываюць вельмі розныя. Можа быць так, што некаму прыйдзецца ўдзяліць сакрамент падчас Вялікага посту, але трэба сказаць, што это не час на вяселле. Сакрамент так, но вяселлю ў Вялікім посце трэба будзе пачакаць. Тут яшчэ ёсць пытанне. Добра, а 25 сакавіка? 25 сакавіка – это ўрачыстасць, таксама, як і 19 сакавіка. Таксама ўрачыстасць святога Юзефа у гэтыя дні можна. Вось у гэтыя дні можна. Тут яшчэ у астатнія гады вельмі такім актуальным стала пытанне, не ведаю чаму, менавіта ўдзяленне сужэнства ў пятніцу. Каб гуляць 2 дні яшчэ можна было. Я разумею. Толькі пятніца ў касцёле – это дзень пакутны. Так, пятніца ў касцёле – дзень пакутны. І акрамя таго, што ў пятніцу нас абавязвае ўстрыманне ад спажывання мясных страваў. Вось, канешне, на час шлюбу кожны пробашч дасць дыспенсу. Я не ведаю пробашча, які б рабіў бы з гэтым праблемы. Вось, але ўсё ж такі мы павінны ведаць, што пятніца ў касцёле – дзень пакутны. Калі вось хрысціяне вырашаюць, у які дзень гуляць вяселля, ну, калі ёсць магчымасць выбраць, ж такі, хай заўсёды это будзе субота альбо нядзеля, а не пятніца. Таму што, паўторюся, пятніца – это дзень пакутны ў касцёле. Так, і яшчэ такое пытанне тоже наконт ўсіх гэтых выбараў дня. Вось, Божа нараджэнне ці шлюб? Вялікдзень ці шлюб? Ну, я толькі кажу з пункту гледжання кананічнага права, можа, трохі з літургікі. Вось, нішто не забараняе ўдзяліць шлюбу 25 снежня, і таксама нішто не забараняе ўдзяліць сакрамент шлюбу у ўрачыстасць вялікання. Вось, толькі тут ужо трохі літургічныя такія рэчы выходзяць. Напрыклад, тады ўжо не будзе імша шлюбная, імша за сужонку, толькі імша з Божага нараджэння, імша пасхальная, таму што ўсё ж такі гэтай урачыстасці ў касцёле найважнейшая ад шлюбу. Вось, але нічога не перашкаджае вянчацца таксама ў гэтыя дні. Я таксама хацела задаць яшчэ адно пытанне. Калі вось вы казалі пра тое, ці сапраўдная, ці несапраўдная гэта згода, што яна павінна быць дабравольная, і гэта павінна быць дабравольным. І маё пытанне, калі чалавек, напрыклад, хворы ці п'яны, ці гэта сапраўднае ці несапраўднае сужанства будзе? Ну вось, можа, больш дакладна пра гэта будзем казаць яшчэ трошкі пазней, але вось тое, што я ўжо сёння трошкі ўспамінаў, розныя перашкоды, якія могуць існаваць і існуюць у змыслах чалавека, то есть альбо непоўнае яго валоданне сваім розумам, або нейкае часовае памутненне, як мы кажам, нават таксама вызванае алкагольным ці наркатычным ап'яненнем. Усё гэта можа быць, то есть чалавек, знаходзячыся ў такім стане, не можа заключыць сапраўднае сужэнства. Вось толькі пытанне аб сапраўднасці і несапраўднасці сужэнства вырашае касцёльны суд. Канешне, калі у дзень заключэння сужэнства прыйшлі ў закрыстую маладая пара і пробаш бачыць, што нарачоны не стаіць на нагах, канешне, ён не можа дапусціць яго да алтара, ён не можа дапусціць, каб такі чалавек у такім стане заключаў сужэнства. Але ёсць яшчэ вельмі многа такіх сітуацый, калі, на першы погляд не бачна, і пробаш не можа сказаць, пробаш не можа сцвердзіць, бо не з'яўляецца спецыялістам, не з'яўляецца, можа, псіхолагам, псіхааналітыкам, не з'яўляецца экспертам у іншых галінах даследавання чалавека, скажу так. Поэтому і вельмі часта, як я ўжо казаў, то есть пытанне аб гэтым, ці сужэнства сапраўдна, ці несапраўдна будзе заключана, вырашае касцёльны суд. Вось пра гэта буду ў будучыні казаць, бо это яшчэ адна вельмі вялікая дзялка, вельмі непрыемная дзялка, вось дзеянне таксама касцёльнага суда, вось, але, на жаль, у жыцці яна здараецца. Вось. І як я ўжо казаў, што добра было б, і мы вельмі просім, яшчэ раз это паўтараю, маладых людзей, якія вырашылі заключыць сакрамент сужэнства, усё ж такі не пазней, чым за 3 месяцы да планаванай даты. Можна, канешне, раней. Некаторыя за год прыходзяць, бо
калі ім асабліва вельмі хочацца, каб сужэнства заключылася менавіта 12. напрыклад, 12 зімой менш сужэнстваў, але вось 6 ці 7 было вельмі многа спраў. Нават і цяпер лета, субота у большасці касцёлаў, калі нават глядзі мінскі касцёл, катэдра, чырвоны касцёл, там шлюбаў вельмі многа. Вось. І, канешне, усе хочуць менавіта у летні, гарачы, цёплы дзень, асабліва, каб это была субота. Вось. І часта бывае так, што сужэнства пачынаюцца там 10:30-11, астатнія ўжо ў 5 вечара перад астатняй імшой. І сапраўды бывае, хочацца дапамагчы чалавеку, але касцёл таксама не гумовы, не можам адначасова ўдзяліць у адну суботу 20 сужэнстваў. Поэтому сапраўды гэта першы элемент, можа не самы глаўны ў гэтым самым, бо, канешне, хочацца мець той, а не іншы дзень, але заўсёды дзень можна памяняць, калі ўжо зусім нешта не атрымоўваецца. Намнога больш важны для нас і для пробашча, і для кожнага душпастара гэта тое, каб сапраўды сужэнства было заключана без перашкодаў, каб яно сапраўды было сапраўднае. Вось прадпісанне кодэкса гаворыць, што перад цэлебрацыяй сужэнства трэба ўпэўніцца ў тым, што нішто не перашкаджае яго сапраўднай і годнай цэлебрацыі. Ёсць цэлая працэдура, ёсць цэлая, можна сказаць, рытуал падрыхтоўкі маладых людзей да сужэнства. То есть першае, што мы сказалі трошкі пра катэхезу зараз пакінем, то есть это далейшае прыгатаванне, бліжэйшае прыгатаванне, але таксама маладыя людзі прыходзяць на размову з пробашчам альбо з іншым святаром, вось і ён разам з імі запаўняе так званы пратакол кананічнага даследавання нарачоных перад заключэннем сужэнства. Вось гэта такі вельмі паважны дакумент, які датычыць вельмі многіх галін жыцця маладых людзей, іх падрыхтоўкі да сужэнства, каб выключыць усялякую магчымасць таго, што сужэнства можа быць несапраўдным. А якія гэта могуць быць магчымасці? Вось такі прыклад правядзіце, каб і мне, і нашым радыёслухачам было зразумела. Будзем казаць пра ўсе перашкоды яшчэ буду. Напрыклад, можа так аказацца, што маладыя людзі з'яўляюцца дваюродным братам ці сястрой. Напрыклад. Можа быць такая сітуацыя, што малады чалавек у мінулым быў каталіцкім святаром, напрыклад, не толькі каталіцкі, напрыклад, прымаў сакрамент пасвячэння. Можа быць такая сітуацыя, яны вельмі экзатычная. Можа быць так, што, напрыклад, яны з'яўляецца, асабліва это датычыць усходніх касцёлаў, з'яўляецца, скажем, там узнікла духоўнае радство так званае. Буду казаць, што это такое пры сакраменце хросту ва ўсходніх касцёлах, альбо каталіцкіх, альбо праваслаўных, паміж бацькамі і хроснымі, і паміж хроснымі узнікае таксама так званае духоўнае радство, і гэта з'яўляецца перашкодай сужэнства. Вось, могуць быць таксама нейкія хваробы, нават хвароба імпатэнцыі можа быць, Людзі часамі можа аб нейкіх справах, баяцца, саромеюцца казаць, это нармальна, вось, але ёсць такія таксама хваробы чалавек, якія могуць стаць на перашкодзе заключэння сужэнства. Вось, поэтому вельмі важна, калі гэты дакумент, гэты пратакол святар запоўніў з чалавекам, і павінна гэта рабіцца так, што асобна запаўняецца з нарачоным, асобна з нарачонай, бо, на жаль, у кожнага ў жыцці могуць быць розныя сітуацыі. Вось, поэтому кажу больш канкрэтна пра перашкоды буду казаць у наступных перадачах, альбо, можа, найбольш такая распаўсюджаная перашкода рознай веры. Можа быць чалавек ахрышчаны, не ахрышчаны. Так, можа быць мусульманін, можа быць габрэй, буддыст, яшчэ прадстаўнік іншага веравызнання. Вось, поэтому усе гэтыя справы трэба вельмі дакладна праверыць. Вось, таму, каб не дапусціць несапраўднага і нягоднага ўдзялення сакраменту. Чаму яшчэ гэта важна? Таму што, як кажуць касцёльныя юрысты, сужэнства цешыцца прыхільнасцю права. Што это такое? Што? Калі сужэнства ўжо заключана, то есть, калі была цырымонія ў касцёле, з кветачкамі, з арганам, з дываннікам і з усім іншымі атрыбутамі, яно лічыцца сапраўдным да таго моманту, пакуль не будзе даказана адваротнае. То
То есть нават калі пасля ўжо заключэння такого сужэнства выйдзе нейкая справа, і так трэба звяртацца ў касцёльны суду, пакуль суд не дакажа, што сужэнства было несапраўднае, яно будзе лічыцца сапраўдным. Ксёндз пробаш не можа: а вы ж такая справа, ну всё, нічого не чытаецца, нічога не было. Не. У сужэнстве так не можа быць, таму што гэта сужэнства, гэта саюз маладых людзей, вобраз саюза Хрыста з касцёлам. Вось, і менавіта таму яно заўсёды цешыцца прыхільнасцю права. Пакуль не даказана, што яно несапраўднае, яно лічыцца сапраўдным. Вось, поэтому гэтае пытанне, гэтае даследаванне, пытанне падрыхтоўкі вельмі важнае. Чаму? Бо ёсць некаторыя перашкоды, то ў далейшым будзем, можа, ўжо не сёння казаць, ад якіх спакойна можа даць дыспенсу альбо нейкі дазвол ардынарыі месца. Это можа быць біскуп альбо ягоныя намеснікі. Тады праблем не будзе. Пішацца адпаведны ліст, адпаведная просьба ў курыю, гэтым ёсць фармуляры. Усё трапляе да мяне на стол, вось я прыхожу на працу, гляжу, ёсць такое-то пісьмо, такого-то пробашча. Калі мне нешта незразумела, я яшчэ пазваню, запытаюся, у чым там справа. Вось. І адпаведны дазвол або адпаведную дыспенсу рыхтуе, тады адзін з нашых біскупаў гэта падпісвае, і няма ніякіх праблем. Ось. Але ёсць такія рэчы, такія перашкоды, якія ад якіх дыспенсу не можа ўдзяліць наогул ніхто. Ёсць некаторыя рэчы, перашкоды дыспенсу, ад якіх можа ўдзяліць толькі святы айцец, напрыклад, дыспенса пасвячэння святарскага, альбо дыспенса складання вечных манаскіх абяцанняў у інстытуце кансакраванага жыцця, альбо мужчынскім, альбо жаночым. Вось, гэтыя перашкоды, понятна, што біскуп не можа ад гэтага вызваліць чалавека. Гэта ўжо справа апостальскай сталіцы. Вось, а ёсць перашкоды, якія зусім не могуць, ад якіх ніхто не можа даць дыспенсу, нават святы айцец. Гэта, між іншым, перашкоды заключанае сужэнства. Мінулым раз мы казалі пра гэта, да? Нават калі ёсць толькі натуральнае сужэнства, касцёл яго лічыць сапраўдным. Людзі часамі пра гэта не ведаюць, вось, але тут справа пробашча ў гэтым разабрацца. Бо калі прыходзяць людзі і іх кажуць, нейкае сужэнства ўжо было, тут трэба вельмі дакладна, ці гэта быў сакрамент, ці гэта быў не сакрамент, ахрышчаны, не ахрышчаны, якое права іх абавязвае. Гэта кожны пробаш павінен вельмі дакладна гэта праверыць. Таксама перашкодам кроўнага радства з'яўляецца перашкода, якой ніхто не можа даць дыспенсу. Не можа даць дыспенсу святы айцец, каб племяннік з цёцяй павянчаўся, ці брат з сястрой. Гэта супраць Божага права. Не? І таксама перашкода імпатэнцыі таксама з'яўляецца перашкодай з Божага права, бо таксама святы айцец не можа ад яе даць дыспенсу. Калі гэта хвароба, калі ёсць няздольнасць да сужэнскага акта, то, на жаль, тут ніхто не можа дапамагчы. У мяне пытанне вось наконт апошняга. То бок з'яўляецца так, што калі я ведаю, што мой нарачоны не можа, яго хвароба імпатэнцыі, то я не магу з ім заключыць сужэнства? Так. Нават калі я і ён на гэта згаджаемся? Так, вы спачатку хацелі сказаць, калі ён не можа мець дзяцей. Так, а потым я усвядоміла, што гэта две розныя рэчы. Вось, гэта две розныя рэчы. Адна рэч, калі не можа мець дзяцей, і другі бок на гэта згаджаецца. Бо мы казалі, мэтамі сужэнства з'яўляецца не толькі нараджэнне дзяцей, але таксама дабро сужонкаў. Так. Вось. Поэтому нават калі не можа мець дзяцей, але другі бок пра гэта ведае, другі бок на гэта згаджаецца. Больш таго, нават часам, можа, там старэйшыя людзі заключаюць сужэнства, панятна, і дзяцей уже не будзе. Гэта не перашкода. Перашкода будзе, калі адзін ад другога скрыюць эту інфармацыю, тады это будзе падман, тады да. Але калі яны ведаюць, это не перашкода. Зусім іншая справа імпатэнцыя. То есть, калі не здольны да сужэнскага акта, то з-за таго, што таксама з'яўляецца пэўным істотным элементам сужэнства. Таксама гэта быць не можа. Дзякуй вялікі, ксёндз Дмітрый. І цяпер такое невялічкае падсумаванне гэтых асноўных думак нашай сённяшняй праграмы. Вось, сапраўды, можа, казаў вельмі многа. Нагадаў, што вось сужэнства адзінае і неразрыўнае, гэта мы павінны ведаць, гэта заўсёды памятаць. Вось, і трошкі мы пачалі казаць аб тым, што як выглядае падрыхтоўка да сужэнства. Добра было б, каб у каталіцкіх сем'ях сапраўды дзеці, ўжо ходзячы на катэхезу, заўсёды таксама пэўныя рэчы, канешне, не ўсе пэўныя рэчы пра сужэнства, пра сям'ю ведалі з катэхезы. Вось, і таксама это фармальны бок прыгатавання, то есть прыходзім да пробашча, калі хочам вянчацца. Пробаш ужо ведае, якія дакументы трэба выпалніць, якую катэхезу прайсці, і тады ўжо глядзім па абставінам, што адбываецца. Таксама добрая інфармацыя, што вянчацца можна заўсёды, акрамя пасхальнай, пятніцы і суботы, скажам так.
Дзякуй вялікі, на гэтай пазітыўнай ноце будзем сканчваць нашу размову на сёння. Нагадаю, што ў нас у студыі быў ксёндз-канонік Дмітрый Пухальскі, і як заўсёды ў пятніцу о 16 гадзіне размаўляем у прамым эфіры аб законах і канонах. Наша праграма называецца «Кодекс кананічнага права». Захвочваю дасылаць свае пытанні. Зараз і ў наступных выпусках будзем разглядаць надалей тэму сужанства, сакраменту сужанства. Дзякуй вялікі ксёндз Дмітрый. Няхай пан Бог благаславіць вас у вашай гэтай нялёгкай справе, і Дух Святы адорвае вас дарам мудрасці. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечныя. Амен. Вы слухали перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.